За бяспеку разам з 20 кастрычніка на Гродзеншчыне стартуе рэспубліканская акцыя, накіраваная на папярэджанне пажараў і гібелі людзей у жылым фондзе. Напярэдадні прафілактычнага мерапрыемства спецыялісты прааналізавалі гатоўнасць рэгіёна да пажаранебяспечнага асенне-зімовага перыяду. За круглым столом областного управления по надзвычайных ситуациях собраліся специалисты некалькіх зацікаўленых ведомстваў, прадстаўнікі управления унутраных спраў, адукацыі, аховы здароўя, жыллёва-камунальнай гаспадаркі, работнікі іншых арганізацый. Па выніках сустрэчы прынята рашэнне о правядзенні рэйдаў, якія накіраваны на праверку жылога фонду. Плануецца больш актыўна выяўляць будынкі, дзе магчымы несанкцыянаваны доступ грамадзян. Усе гэтыя меры прызваны захаваць жыццё і здароўе жыхароў Прынёмання ў осенне-зимовый период. Планируем посещение домовладений, планируем широкомасштабные акции в местах с массовым пребыванием людей. Будем напоминать населению о том, что в отопительный период надо соблюдать меры безопасности определенные, пользоваться правильно печами, электропроводкой. В общем-то, стараться будем, чтобы в каждом жилом помещении были извещатели, которые сегодня позволяют спасти человека от пожара. В общем-то, основной упор идет на те семьи, которые проживают в небезопасных условиях. Одинокие престарелые, инвалиды, граждане, склонные к злоупотреблению спиртными напитками, а также семьи, где дети находятся в социально опасном положении.